Фрэнклін Грэм будзе маліцца за Лукашэнку. Якая місія пратэстанцкага прапаведніка ў Менску? Калі будуць вызваляць палітвязняў і што трэба ведаць беларусам пра хантавірус і наравірус? Добрый дзень, тут Ганна Соуць, гэта «Пік свабоды». Мы падсумоўваем асноўныя падзеі тыдня з палітолагам і гісторыкам Александром Фрыдманам. У эфіры таксама прадстаўніца хрысціянскай візіі Наталья Васілевіч і мікрабіёлаг Вікторыя Дароніна. На просьбу Джона Коула Александр Лукашенко дазволіў правесці ў Менску фестываль надзеі з удзелам вядомага амерыканскага прапаведніка Фрэнкліна Грэма. Грэм шчыльна звязаны з адміністрацыяй Дональда Трампа, ён сябра сям'і спецпасланніка ЗША Коула. Адказваючы на пытанне Радыё Свабода пра перадумовы атрымання дазволу на правядзенне грандыёзнага пратэстанцкага фэсту ў Менску, спецпасланнік прэзідэнта ЗША Джон Коул паведаміў: «Я толькі спытаў у Лукашэнкі, ці можа Франклін прыехаць і прапаведаваць». Ён адказаў так. Напярэдадні вялікага фестывалю 16 і 17 траўня на Чижоўка-арэне Франклін Грэм звярнуўся да беларусаў. Это историческое время, и мы надеемся вскоре присоединиться к вам и вместе проповедовать Евангелие Иисуса Христа. Поэтому я хочу попросить вас молиться и вспомнить ваших неспасенных друзей, которых вы можете привести с собой. Используйте эту возможность. Я хочу сказать, что таких возможностей может и не быть какое-то время, поэтому участвуйте. І сёння адбылася сустрэча Грэма з Лукашэнкам. Да нас далучыўся палітолог-гісторык Александр Фрыдман. Добрый дзень. Добрый дзень, вітаю. Ці вы назвалі б гэты візіт палітычным? Ну, конечно, першая пэўная палітычная кампанента яна прысутнічае перш за ўсё з боку беларускага, бо Грэм выкарыстоўвае гэтую сітуацыю для распаўсюджвання сваіх рэлігійных поглядаў, для мабілізацыі пратэстантаў у Беларусі. Іншае, ён і гэта і адкрыта кажа, ён жа гэтага і не хавае. Ну а што тычыцца лукашэнкаўскага боку, афіцыйнага боку, ты Грэма яны ўспрымаюць як чалавека блізка для адміністрацыі Трампа, і Лукашенко ў тых заявах, якія ён сёння зрабіў, ён жа гэтага не хавае. Ён нават і падкрэслівае, што Грэма прымае менавіта як чалавека, які блізкі для Трампа. Так што палітычны чыннік ён перш за ўсё ідзе з боку беларускага. Ну і, канешне, ён увогуле сведчыць пра далейшае збліжэнне паміж Злучанымі Штатамі, паміж адміністрацыяй Трампа і беларускімі ўладамі. Ну і давайте якраз паглядзім кароткі фрагмент сустрэчы Александра Лукашэнкі з Фрэнклінам Грэмам. У сустрэчы таксама брала ўдзел і жонка спецпасланніка Коула, журналістка Грэта Ван Састерен, якая супрацоўнічае з фондом Грэма. Уверен, что знаете, что у нас в Беларуси живут мирно, сосуществуют, взаимодействуют 25 конфессий. И, откровенно скажу, мы гордимся вот этим межконфессиональным миром, который существует в Беларуси. В Беларуси 850 протестантских общин, 20 миссий и 5 учебных заведений. Поэтому ваше вероисповедание у нас очень широко представлено. А на сустрэчы быў таксама Віктор Гам, гэта віцэ-прэзідэнт Евангелійскай асацыяцыі Білі Грэма, і да яго напярэдадні візіту прыехала здымачная група беларускага тэлебачання, ён даў вялікае інтэрв'ю, і у ім ён казаў пра тое, што Беларусь не лічыць апошняй дыктатурай Европы. Лукашенко, он лидер, не просто руководитель, но лидер. Он болеет, живет своей страной, а должен сказать, глядя со стороны на него, что он прагматик, абсолютно прагматик, смотрит на вещи с практической точки зрения, и поэтому ему легко договориться с президентом Трампом, который является абсолютным неисправимым прагматиком. Он смотрит на вещи, что выгодно, что невыгодно, и всего лишь. Я должен сказать, что, как мне кажется, у Лукашенко мудрость от Сахи, такая практическая, такая приземленная, проверенная жизнью. Похвально то, что он относится ко всем вероисповеданиям одинаково, без предвзятых мнений. И я думаю, что это весьма похвально воспринимается всеми, кто понимает. Поэтому я могу сказать, что как Библия призывает людей, всех христиан, молиться за руководителей своих стран, мы должны молиться и за президента Трампа, и за президента Лукашенко, и за президента Путина, и за президента Германии, за всех президентов мира.
Ну і сёння Грэм сказаў, што будзем, абяцае маліцца за Александра Лукашэнку. У меня трошки несур'ёзнае пытанне, ці не назавеся пазней Александра Лукашенко і пратэстанцкім атэістам, а калі сур'ёзна, ну вот ён агучваў гэтыя лічбы, колькі пратэстанцкіх грамадаў у Беларусі, вот афіцыйная інфармацыя была агучана, это 850 пратэстанцкіх грамадаў, 20 місіяў, 5 навучальных установаў, але на пачатку 24-го году у Беларусі былі зарэгістраваны 1038 пратэстанцкіх грамадаў, ну, то бок абавязковую перарэгістрацыю рэлігійных супольнасцяў, якая скончылася летась, не перажылі амаль 200 пратэстанцкіх суполак. Ці палепшыцца сітуацыя ў пратэстантаў пасля гэтага візіту, як вы мяркуеце? Я думаю, что тут шмат залежыць ад таго, ці гэта будзе карысна беларускім уладам, ці яны зразумеюць, што вось праз гэты шлях ўзаемадзеяння з пратэстанцкімі суполкамі і іншыя могуць быць палепшаная сітуацыя са Злучанымі Штатамі, становішча са Злучанымі Штатамі. Тут мэты ж абсалютна зразумелыя. Што тычыцца евангелістаў, ну іх мэта распаўсюджваць свае погляды, прычым скарыстацца адпаведнай палітычнай сітуацыі. Зараз такая магчымасці ёсць. Таму яны будуць гэта і імкнуцца гэта рабіць. Ну а беларускі бок, я думаю, што калі гэта наадварот будзе паляпшаць стасункі са Злучанымі Штатамі, калі адміністрацыя Трампа будзе гэта адзначаць для сябе як такі пазітыўны чыннік, ну чаму не? Так што Лукашенко ў гэтым сэнсе абсалютны прагматык. Ён робіць тое, што з яго пункта гледжання можа прынесці карысць ягонай уладзе. Тут нічога асабістага. Ну толькі ягоныя выказванні яны гучалі трошки дзіўна праз уся гэтая міжканфесійная гісторыя, улічваючы там тое, што той же Фрэнклін Грэм, напрыклад, у адносінах да мусульманаў выказваецца, альбо выказваўся, ну прынамсі у нулявыя і ў пачатку 10-х выказваўся не асабліва спрыяльна. Так што вось гэтая уся міжканфесійная гісторыя, яна так Грэма наўрад ці вельмі цікавіць. Яго цікавіць, каб у пратэстантаў, каб у евангелістаў у Беларусі не было праблемаў складанасцю, і наадварот ён будзе імкнуцца прыцягнуць як мага больш людзей да гэтага накірунку. Нездарма ж у той прамове, якую вы прадэманстравалі, было сказана, і ён мае рацыю, што сёння момант спрыяльны, сёння можна арганізаваць такое мерапрыемства ў Беларусі, у Мінску, і беларускія ўлады не супраць. Ну хто ведае, ці можна будзе яшчэ арганізаваць такое мерапрыемства. Таму шанец ёсць, ім трэба скарыстацца. Гэта пік свабоды, мы падсумоўваем галоўныя падзеі гэтага тыдня, і ўвесь гэты тыдзень прайшоў у чаканні прыезду ў Менск пасланніка ЗША ў справах Беларусі Джона Коула і вызвалення новай вялікай групы палітзняволеных. Ну, пакуль мы бачылі на відэо толькі жонку Джона Коула. Мы не ведаем, ці прыехаў ён у Менск, ці прыедзе ён у Менск. Я нагадаю, што 28 красавіка пасля вызвалення Анджэя Пачобута ў рамках абмену Коул заявіў, што разлічвае дамагчыся вызвалення яшчэ вязняў з Беларусі на працягу наступнага месяца. Спадар Александр, што цяпер можа адбывацца ў непублічнай камунікацыі паміж Лукашэнкам і прадстаўнікамі ЗША? Я думаю, што той візіт Грэма – гэта сігнал пра тое, што ўсё ідзе ў гэтым напрамку досыць паспяхова, і будзе візіт Коула, хутчэй за ўсё, і вызваленне адбудзецца, бо ўсё ж такі гэта таксама крок у напрамку нармалізацыі і паляпшэння, прынамсі, стасункаў паміж Мінскам і Вашынгтонам. Мяркую, што там ідуць перамовы пра памеры гэтай здзелкі, якой яна будзе, і гаворка не столькі пра тое, ці будзе яна ці не. Тому прынцыпова тут усе рашэнні это прынятыя. Пытанне будзе, наколькі яна будзе буйнай, колькі вызваліць беларускі бок, што яны атрымаюць узамен. І ёсць, напэўна, невырашаныя пытанні, якія прывялі да таго, што гэтая сустрэча яшчэ не адбылася. Ну, магчыма, гэта можа быць звязана з тэмай транзіта калія праз Літву. Амерыканцы ў гэтым зацікаўлены, Лукашенко у гэтым зацікаўлены. Ну, а што тычыцца літоўскай еўрапейскай пазіцыі, то я б сказаў бы так дыпламатычна, рэакцыя вельмі стрыманая, і пакуль не выглядае, што там можа быць знойдзена нейкае выйсце. Магчыма, вось гэта адна з тых праблемаў, якая пакуль не знятая, і таму няма той здзелкі, пра якую казалі раней Трамп, і Лукашенко, і Коул. Мяркую, што пэўная здзелка, яна, канешне, будзе па таму прынцыпу, які мы ведаем. Іншае пытанне, колькі чалавек выйдзе гэтым разам на волю і што Лукашенко за гэта атрымае. Вось гэта яны, напэўна, вядуць пра гэта і далей перамовы.
Ну і Радыё Свабода рыхтуе жывы спецэфір з нагоды чаканага візіту Джона Кола ў Беларусь і чаканага вызвалення палізняволеных не прапусціце. Напярэдадні візіту ў Менск амерыканскага пасладніка былыя палізняволеныя Марына Золатава, Кацярына Андрэева, Наста Лойка, Ірына Слаўнікава ды іншыя публікуюць відэазвароты з заклікам вызваліць палітвязняў і спыніць рэпрэсіі. Репрессии в Беларуси не прекращаются, а в тюрьмы из-за политики попадают все новые и новые люди. Я обращаюсь ко всем, кто может повлиять на эту катастрофическую ситуацию. Я обращаюсь к американской стороне. Пожалуйста, не останавливайтесь. Особое внимание прошу обратить на женщин пенсионного возраста, на женщин с тяжелыми хроническими заболеваниями и на женщин, у которых несовершеннолетние дети. Закликайте усіх магчымых актараў і актарак да хутчэйшага вызвалення беларускіх палізняволеных жанчын. Вы можете написать свои посты в социальных сетках под хэштегами «Я ее голос» I'm her voice. Я баюся за стан свайго мужа. Шаноўны спадар Коул, ведаючы вашу прыхільнасць сямейным і хрысціянскім каштоўнасцям, я веру, што мой голас у абарону Ігара будзе пачуты. Былы палітвязень Сергей Спарыш у сваіх соцсетках папрасіў Джона Кола дапамагчы выцягнуць з турмы 19гадовую Александру Пуліновіч, якую асудзілі на 10 гадоў турмы. І амерыканскі дыпламат перапосціў гэты зварот на сваёй старонцы ў сацыяльнай сетцы X і дадаў, што калі наступным разам паедзе ў Беларусь, то ўздыме пытанне наконт Александры Пуліновіч. Спадар Александр, тут бачна, што Кол вельмі добра інфармаваны пра сітуацыю з палізняволенымі і што ён вельмі аператыўна рэагуе на некаторыя звароты. Які патэнцыял вось такіх асабістых зваротаў да Джона Кола? Я думаю, што ён сапраўды ёсць, калі ён рэагуе, калі ён звяртае на гэта ўвагу. Мне падаецца, што ён па-чалавечы сапраўды спачувае тым людзям, якія знаходзяцца ў Беларусі за кратамі, і імкнецца зрабіць, каб выцягнуць як мага больш людзей. Гэта такі асабісты чыннік, но я па-ранейшаму прытрымліваюся пункта гледжання, што галоўнае для Злучаных Штатаў і ў тым ліку для Джона Кола, канешне, гэта не выцягваць палізняволеных, а нармалізацыя стасункаў, каб потым выкарыстоўваць рэсурсы Лукашэнкі, магчыма, на расійскім напрамку для перамоваў вакол Украіны і іншае. А тое, што ён па-чалавечы гэта ўспрымае і рэагуе, і калі ён для сябе бачыць, што можа дасягнуць і можа дапамагчы канкрэтным людзям, гэта пачэсны абавязак, і вельмі добра, што ён гэта робіць. Але ізноў жа і нават у гэтым выпадку трэба падкрэсліць, што апошняе слово відавочна за Лукашэнкам. І таму Кол жа ён жа кажа адкрыта, ён будзе ўздымаць гэтае пытанне, будзе ўздымаць, можа включаць гэтых людзей, пра якіх ідзе ўзгадваюць у спісы, і гэта лагічна, што вось гэты гуманітарны напрамак так развіваецца. Але апошняе слово тут за Лукашэнкам. Тут Лукашенко будзе вырашаць, хто ўрэшце рэшт у спісе будзе, хто будзе вызвалены, а хто не будзе вызвалены. Амерыканскі бок толькі можа паказаць, што мы зацікаўлены у тым, каб выйшлі тыя людзі. І для Кола гэта, канешне, дасягненне. Калі яго папрасілі вызваліць канкрэтнага чалавека, а ён гэтага дамогся, у яго гэта атрымалася, ён можа прадэманстраваць як поспех сваіх намаганняў, канкрэтны вынік. То ў сераду Кол пагутарыў з Ціхановскай і напісаў пра гэта ў соцсетцы X, пра, я цытую, добрую размову з Ціхановскай, што ён, зноў цытата, падзякаваў ёй за нязменную падтрымку намаганняў Злучаных Штатаў у Беларусі. Ціхановская таксама апублічыла факт размовы з Джонам Колам і намеснікам памочніка дзяржаўнага сакратара ЗША па справах Еўропы і Еўразіі Крысам Смітам. Ці такая публічнасць не разлуе Лукашэнку? Зразумела, навошта гэта Ціхановскай, але якая мэта Джона Кола ў дэманстрацыі такіх кантактаў з дэмакратычнымі сіламі? Я мяркую, што гэтыя стасункі паміж Мінскам і Вашынгтонам зайшлі ўжо на такі ўзровень, што вось такія тэлефонныя размовы грунтоўна паўплываць не могуць. Калі адносіны толькі усталёўвались, там было важна сачыць уважліва за камунікацыяй, хто дзе што сказаў, з кім паразмаўляў, бо незразумела было, ці ўвогуле пойдуць Мінск у Вашынгтон па гэтым шляху збліжэння. Цяпер ужо відавочна, што яны ідуць па гэтым шляху,
што ёсць зацікаўленасць з боку Злучаных Штатаў і яшчэ большая зацікаўленасць з боку Лукашэнкі. Бо Коул і Сміт і астатнія, яны ж разумеюць і па заявам Лукашэнкі, а гэта толькі тое, што робіцца ў публічнай прасторы. Я думаю, што калі ён размаўляе з амерыканцамі прыватна, там яшчэ больш куды больш цікавыя рэчы адбываюцца, і сігналы ад Лукашэнкі ідуць яшчэ больш, напэўна, зразумелыя пра тое, што ён жадае і надалей выбудоўваць стасункі са Злучанымі Штатамі. Мяне склалася ўражанне, што амерыканцы прыйшлі да высновы, што Лукашенко ўжо прынцыпова гатовы ісці па гэтым шляху, і ў гэты момант, у гэтай такой сітуацыі не трэба ўжо такія акалічнасці заўважаць, ці як ён адрэагуе на тую размову ці іншую. А Коулу трэба дэманстраваць сваю актыўнасць, што ён як спецыяльны прадстаўнік па Беларусі, што ён працуе, прычым працуе на розных напрамках. Ён сустракаецца з Лукашэнкам, ён сустракаецца з прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў. Ён адказвае на тое, што пішуць у сацыяльных сетках актывісты, былыя палізняволеныя. Ён сустракаецца з прадстаўнікамі дзяржаваў, якія мяжуюць з Беларусю. Гэта ўсё насамрэч мае адносіны, гэта і ёсць праца спецпрадстаўніка. А як там Лукашенко адрэагуе на тое, што з кім Коул паразмаўляў, я думаю, што амерыканскі бок упэўнены, што ўсё роўна як адрэагуе. Як бы не адрэагаваў, спадабаецца, не спадабаецца, ўсё роўна будзе рабіць тое, што ў рэшце рэшт амерыканцы бы жадалі зрабіць, бо ён сам у гэтым зацікаўлены. Тым больш, што патэлефанаваўшы Ціхановскай, паразмаўляўшы з ёй, можна яшчэ раз паказаць Лукашэнку, щоб ён ведаў, што амерыканцы ўсё роўна будуць выбудоўваць свае правілы і ў рэшце рэшт будуць рабіць менавіта тое, у чым яны зацікаўлены. Ну і давайте паговорым пра тое, што Злучаныя Штаты могуць прапанаваць Лукашэнку, што яны прапанавалі наўзамен на вызваленне палітвязняў, наўзамен на правядзенне этого вялікага пратэстанцкага фестывалю. Но паводле Джона Кола, у выпадку такога развіцця падзей магчымае далейшае змякчэнне санкцый у дачыненні да Менску. Але якіх амерыканскіх санкцый? Там увесь гэты комплекс санкцый, якія быў уведзены, эканамічныя санкцыі, палітычныя санкцыі. Санкцыі, я думаю, што дамагчыся адмены санкцый, гэта для Лукашэнкі задача мінімум. Я думаю, што ён зацікаўлены ў амерыканскіх інвестыцыях і хапае праектаў, у прынцыпе, інфраструктурных праектаў і праектаў, якія тычацца той жа калійнай індустрыі, якіх Лукашенко зацікаўлены ў амерыканскіх інвестыцыях. Гэты момант прысутнічае. Ёсць яшчэ і палітычны чыннік. Так ці інакш Лукашэнку было прыемна, калі б адбылася фактычная нармалізацыя, поўная нармалізацыя стасункаў з вяртаннем амбасадара. Ну і сустрэча з прэзідэнтам Трампам выглядае так, што для Лукашэнкі гэта вельмі важны пункт. І амерыканскі бок, дарэчы, гэта зразумеў. Яны зразумелі, Лукашенко гэта асабліва і не хаваў, наколькі для яму было б прыемна сустрэцца з прэзідэнтам Трампам, таму кожны раз тыя людзі, якія прыязджаюць з амерыканскага боку і маюць дачыненне да адміністрацыі, яны падкрэсліваюць тое, што такая магчымасць у Лукашэнкі ў рэшце рэшт можа з'явіцца. І гэта таксама такі пэўны пернік, які амерыканскі бок можа прапанаваць, бо ўсё ж такі Лукашенко столькі гадоў знаходзіцца ў Беларусі ва ўладзе. У яго былі розныя сустрэчы. Візітаў на заходнім напрамку яго было не шмат, але ўсё ж такі пэўныя сустрэчы былі. Але вось на заходнім напрамку, падаецца, Лукашэнку хочацца дасягнуць нечага зусім асаблівага. І, канешне, візіт у Злучаныя Штаты, афіцыйны візіт, прыём у Белым доме альбо ў рэзідэнцыі Трампа ў Флорыдзе, гэта было б Лукашэнку вельмі прыемна. Гэта быў бы сімвал прызнання. І тут пытанне для амерыканцаў, што каб гэта атрымаць, Лукашэнку трэба таксама нешта зрабіць, што амерыканцам будзе прыемна. І калі ўзяць гэты фестываль, я, шчыра кажучы, не ўпэўнены, што Лукашенко менавіта за гэты пратэстанцкі фестываль нешта атрымае. Хутчэй, вось гэты фестываль, як і сустрэча з Грэмам, для Лукашэнкі гэта хутчэй інвестыцыя ў стасункі са Злучанымі Штатамі, ведаючы, што Грэм сапраўды фігура уплывовая, і праз яго атачэнне можна выходзіць напрамую на адміністрацыю Трампа. Гэта «Пік свабоды». Мы падсумоўваем падзеі тыдня разам з гісторыкам і палітолагам Александрам Фрыдманам. На гэтым тыдні
праходзяць выбары, галасаванне ў каардынацыйную раду 4-го склікання. Яно распачалося на дзень пазней, сервіс атакавалі, былі падазрэнні да правайдера галасавання і ладзілі дадатковыя тэсты. На раніцу пятніцы прагаласавала больш за 1000 чалавек, і галасаванне працягнецца яшчэ 2 дні. Спадар Александр, што засведчыла гэтая кампанія? Яна яшчэ працягваецца, але тым не менш на гэтым этапе. Яна засведчыла, па-першае, што цікавасць з боку беларускіх уладаў да каардынацыйнай рады вельмі асаблівая, бо калі я вось нават назіраю за тым, як дзяржаўная прапаганда гэтую тэму апрацоўвае, у пэўнай ступені яны робяць нават гэта больш актыўна, чым незалежныя дэмакратычныя СМІ, вось, ведучы гэтую кампанію супраць каардынацыйнай рады. Гэта першы момант. Шчыра кажучы, у мяне няма, я не разумею, чаму яны такіх так гэта зацікавіла, чаму яны так актыўна працуюць на гэтым напрамку. Ну, напэўна, нешта іх тут захапіла з гэтай тэмай. Што тычыцца яўкі, яна чакана нізкая, і іншай яўкі тут чакаць у сённяшніх умовах не выпадала. Ну і, канешне, пытанне статуса каардынацыйнай рады, нават для тых людзей, якія цікавяцца беларускай палітыкай, для іх па-ранейшаму застаецца незразумелым, якая роля гэтага органа і які сэнс удзельнічаць у гэтых выбарах, на што ўплывае каардынацыйная рада, якія пытанні яна вырашае. То, што з аднаго боку удзел у гэтай кампаніі вельмі рызыкоўны, гэта першы момант, а другое, незразумела, шмат каму незразумела, чым ты рызыкуеш, удзельнічаючы у гэтых выбарах, прывяло да таго, што яўка, калі гэта, выкарыстаю гэты тэрмін, яўка такая адпаведная, канешне, гэтыя лічбы трэба адпаведным чынам улічваць. Калі ўсё ж такі каардынацыйная рада будзе абрана і там высветліцца, што ўдзельнічалі, не ведаю, 1500 чалавек альбо 2000 чалавек у гэтых выбарах, гэта адпаведныя лічбы. Канешне, дадатковага прэстыжу каардынацыйнай радзе яны не даюць. У гэтай кампаніі не ўдзельнічаюць былыя знакавыя палізняволеныя, якія былі нядаўна вызвалены, у тым ліку Віктар Бабарыка, а ён на гэтым тыдні ўпершыню выйшаў у жывы эфір з нагоды 6-й гадавіны свайго ўдзелу ў выбарчай кампаніі 2020 году. Былы палітвязень заявіў, што ён размарожвае ідэю стварэння партыі «Разам». Мы упираемся на вас, на тех, кто находится внутри Беларуси, на тех, кто находится вне ее, на тех, кто разделяет наши убеждения. Поэтому я очень надеюсь на вашу поддержку, на то, что мы сможем безопасно, в первую очередь безопасно, сделать такое объединение. Бабарыка таксама вырашыў працягнуць ідэю менскага культурнага хабу Кей-16, які ўзначальвала Марыя Калеснікава. На што разлічвае Віктар Бабарыка, які можа быць патэнцыял у гэтых ягоных ініцыятываў, як вы мяркуеце? Про патэнцыял, конечно, казаць вельмі цяжка, паколькі ўсё ж такі ён яшчэ і не пачаў нічога рабіць, і гэта так не аформлена, і пакуль не зразумела, як гэта будзе выглядаць, но тое, што пэўны патэнцыял у Бабарыкі захаваўся, гэта відавочна, бо розныя падзеі з яго удзелам, яны выклікаюць цікавасць. Калі нават паглядзець там прагляд навінаў, у якіх прысутнічае Бабарыка, інтэрв'ю з ім і іншая цікавасць ёсць, то бок цікавасць да яго як да асобы яна захавалася, і гэтым патэнцыялам Бабарыка імкнецца скарыстацца. Што з гэтага ўрэшце рэшт выйдзе, ці атрымаецца ў яго нейкім чынам там заварушыць грамадскасць, назовем гэта так, і асабліва, што тут цікава, прыцягнуць да сябе увагу людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі, на гэта паглядзім. Пэўны патэнцыял я лічу, што ёсць, так што Бабарыка ён і быў і застаецца адной з цэнтральных фігураў 2020 году. І тыя людзі, для якіх 2020 год яшчэ нешта значыць, а такія людзі засталіся, зразумела, і за межамі, бо шмат хто з'ехаў праз 2020 год і падзеі 2020 году, і тыя людзі, якія, знаходзяцца ўнутры Беларусі, яны патэнцыяльна могуць зацікавіцца тымі праектамі, якія робіць Бабарыка. Так што тут патэнцыял з майго пункту гледжання прысутнічае. Але ізноў жа, у такіх умовах працы і праз той фактор часу, які праходзіць з 2020 году, канешне, цяжкасці застаюцца, іх будзе ўсё яшчэ больш і больш. І я хацела пры канцы нашай размовы папрасіць вас пракаментаваць яшчэ адну заяву, гэтым разам Александра Лукашэнкі. Ён працягвае гаварыць пра тое, што Беларусь трэба рыхтаваць да вайны. Пра гэта ён казаў міністру абароны Віктару Хрэніну.
Точечно мы будем отмобилизовывать части вооруженной силы для того, чтобы готовить их к войне. Дай бог, чтобы ее удалось избежать. Мы же к войне готовимся все, поэтому тоже ничего не скрываем. Какая ваша оценка гэтай рыторыкі і рэальных дзеянняў? Рыторыка тыповая. Чаму Лукашенко гэта паўтарае? Ну, падаецца, першы момант, мне падаецца, што першы момант тым, што ён хоча звярнуць на сябе ўвагу. Яму трэба быць у цэнтры ўвагі, прычым не толькі ў беларускім кантэксце, а ў міжнародным. Калі пра вайну пачынае казаць чалавек, які стаіць на чале дзяржавы, якая мяжуе з Украінай, і пра мабілізацыю, нейкую мабілізацыю адразу з'яўляецца цікавасць. І пра Лукашенку пачынаюць пісаць за мяжой. Гэта першы момант. Другі момант, як мне падаецца, ён лічыць, што вось такімі заявамі, эмацыянальнымі заявамі ён можа разварушыць тых самых людзей у войску, якія яшчэ з яго пункта гледжання не зразумелі ўсю адказнасць і важнасць сітуацыі. З яго пункта гледжання гэта, напэўна, такая магчымасць націснуць і яшчэ больш узмацніць адпаведныя пралукашэнкаўскія настроі, што вось вы глядзіце, сітуацыя зусім сур'ёзная, калі вы не прачнецеся, можа быць зусім дрэнна. Ну і з такім чынам павысіць якасць, па магчымасці павысіць якасць беларускай арміі. Ну і трэці момант, гэта таксама магчымыя сумесныя прапагандысцкія акцыі разам з Расіяй. Думаю, што Лукашенко сваю рыторыку з Расіяй узгадняе, ці прынамсі арыентуецца і ведае, што калі вось так пачынаць гаварыць, то ты ўзмацняеш таксама ціск і на еўрапейцаў, на тых жа еўрапейцаў, якія могуць для сябе зрабіць выснову, ну ўсё, Лукашенко рыхтуецца да вайны, значыць, Расія імкнецца пашырыць гэтую вайну. Так што гэтыя тры моманты яны прысутнічаюць, але мне не падаецца, што гэтая камунікацыйная стратэгія такой паспяховай. Бо Лукашенко зрабіў тое, праз гэтыя заявы ён дае украінскаму боку, і украінскі бок карыстаецца гэтай магчымасцю, каб падкрэсліць, што Лукашенко імкнецца уступіць вайну, менавіта такі, альбо не выключае для сябе такой магчымасць, гэта падкрэслівае украінскі бок, і тым самым Украіна імкнецца падкрэсліць беларускаму грамадству, што вайна насамрэч побач, што вайна можа ў любы момант прыйсці ў Беларусь. Такім чынам Лукашенко такімі заявамі гэтае адчуванне таго, што вайна блізка і можа ў любы момант захапіць і Беларусь, ён прыносіць гэтыя адчуванні ў Беларусь. Так што з майго пункта гледжання гэта контрпрадуктыўна, но Лукашенко ў сябе ўпэўнены і будзе, напэўна, гэта рабіць надалей. Спадар Александр, дзякуй вялікі за вашу экспертызу. Гэта быў палітолог і гісторык Александр Фридман. Дзякуй. Гэта пік свабоды, тут Ганна Соусь, мы падсумоўваем асноўныя падзеі тыдня. І зараз пагаворым пра кантэкст вялікага пратэстанцкага фестывалю на Чыжоўка-арэне. Падзею такога маштаба беларускім пратэстантам дазволілі ўпершыню за дзесяцігоддзі. Фестываль, чакаецца, можа сабраць да 10 000 чалавек. Пра тое, як у Беларусі жывуць пратэстанты, пагаворым з прадстаўніцай хрысціянскай візіі Наталкай Васілевіч. Добры дзень. Вітаю ўсіх. Давайте пачнем трошачкі з лічбаў. Як шмат насамрэч пратэстантаў у Беларусі і ці ёсць каму запоўніць Чыжоўка-арэну? Ці не запоўняць улады арэну школьнікамі, бюджэтнікамі, каб не было пуста? Я хочу нагадаць, што 2 дні будзе праходзіць фестываль 16-17 траўня, і кожны дзень будзе па 10 000 чалавек. Гэта значыць, мы можам разлічваць на ўдзел, ну, калі не 20, то 17-18 000 чалавек, таму што некаторыя людзі будуць прымаць удзел двойчы, 2 дні. Вось, але я думаю, што сабраць магчыма такую колькасць людзей, таму што пратэстанцкай цэрквы мабілізуюць усе сілы, і я думаю, што агульная колькасць вернікаў евангельскіх у Беларусі вагаецца каля 100 000 чалавек, ну, можа, там трошкі менш, 75-80 000 чалавек. Вельмі цяжка падлічыць, колькі насамрэч гэтых вернікаў, тым больш, што мы ведаем, што была вялікая хваля міграцыі пасля 2020 года, калі ў тым ліку шмат актыўных людзей, маладых людзей выехала, якія з'яўляюцца такім важным кантынгентам для пратэстанцкіх цэркваў. Таму, ну, дзесьці дакладна больш за 70 000, магчыма, менш за 100 000. Я думаю, што 20 000 арганізаваць гэта справа тэхнічная.
Ну, вядома, што арганізацыя гэтага фестываля ўжо некалькі месяцаў, фактычна з лютага працягваецца, так? А ці вядома, якое стаўленне праваслаўнай царквы, якая дамінуе ў Беларусі, да пратэстантаў, да пратэстанцкага фестывалю, ці не было пярэчанняў з яе боку? Бо, напрыклад, прыезду папы рымскага праваслаўная царква пярэчыць увесь час і фактычна выступае супраць і не дазваляе гэта. Ну, насамрэч ніхто пытацца не будзе, калі ёсць палітычнае рашэнне пра правядзенне такога фестываля, ніхто не будзе слухаць нейкія пратэсты праваслаўных. З папам рымскім трошкі сітуацыя іншая, таму што папа рымскі сам выбірае запытваць меркаванне праваслаўнай царквы, і калі запрашэння з боку праваслаўнай царквы няма, ён сам выбірае не ехаць. Гэта такі ягоная таксама палітычная воля, нейкія яго свае меркаванні, чаму ён так робіць, чаму існуе вось такія, скажем, непісаная дамова паміж каталіцкай і праваслаўнай цэрквамі. Таму тут не зусім можна параўнаць. Так, калі б, я думаю, папа рымскі ажыццявіў сваё жаданне, калі б яго сапраўды была палітычная воля, як гэта была палітычная воля у Яна Паўла II, які, нягледзячы на пратэсты праваслаўных у пачатку 2000-х прыехаў у Украіну, у Кіеў, то я думаю, што яму б таксама ніякая праваслаўная царква не змагла б забараніць ступіць на беларускую зямлю. Галоўная палітычная воля, і калі гэтая воля ёсць з усіх бакоў, то нішто не можаць папярэдзіць, нішто не можа стаць перашкодай для візіта, у тым ліку і папы Льва ў Беларусь. Вы кажаце, што гэта палітычнае рашэнне, патлумачце, калі ласка. І зразумела, што правядзенне мерапрыемства такого маштабу, яно магчымае толькі пры згодзе беларускіх уладаў, нават пры нейкай ініцыятыве, магчыма, беларускіх уладаў. Мы бачым, што за апошнія гады, з 2020 года, асабліва, калі масавыя мерапрыемствы асацыяваліся у першую чаргу з масавымі пратэстамі, правядзенне такого кшталту канцэртаў, любых сходаў, нават нашмат менш маштабных, патрабуе палітычнага рашэння з боку беларускіх уладаў, з боку рэжыма, і там больш правядзення такога вялікага фестываля. І безумоўна, рашэнне прымалася беларускімі ўладамі, магчыма, прымалася ў кантэксце вось таго перамоўнага працэсу, які ідзе паміж рэжымам Лукашенка і адміністрацыяй ЗША, якую узначальвае Дональд Трамп. Таму трэба гэты фестываль менавіта ў гэтым кантэксце разглядаць. Ну і з нашай інфармацыі, якую хрысціянская візія атрымала ад пратэстанцкіх цэркваў у Беларусі, з ініцыятывай правядзення такога фестываля выйшаў на евангельскай цэрквы сам Фрэнклін Грэм, прапанаваў правядзенне такога вялікага маштабнага фестывалю, і у першы момант беларускія пратэстанты, яны, безумоўна, не паверылі, што такое ўвогуле магчыма, і падумалі, што там у Амерыцы проста не ўяўляюць, як функцыянуе сістэма ў Беларусі, што аднаго жадання пратэстанцкіх цэркваў мала, і самі здзівіліся, калі дазвол быў атрыманы, і для іх гэта таксама стала сведчаннем ці Божай волі, ці таксама палітычнага рашэння з боку беларускіх уладаў на правядзенне гэтага фестываля. Давайте паговорым пра тое, у якіх умовах жывуць, працуюць пратэстанцкія цэрквы. Колькі іх зарэгістравана афіцыйна, колькі страцілі рэгістрацыю за все гэтыя гады? Ці ёсць пратэстанты, якія ў такіх паўпадпольных умовах існуюць? Гэта складанае пытанне, таму што, на жаль, няма на сённяшні дзень канчатковай інфармацыі пра вынікі перарэгістрацыі цэркваў. Хрысціянская візія паспрабавала па некаторых абласцях паглядзець вынікі, і пратэстанцкіх цэркваў было трошкі больш за 1000 зарэгістраваны, некалькі дзесяткаў, як мы ведаем, рэгістрацыю страцілі. Пытанне ў тым, наколькі страта рэгістрацыі, ліквідацыя гэтых
пратэстанцкіх цэркваў з'яўляецца часткай рэпрэсіўнай палітыкі, колькі гэта проста вынік дэмаграфічнай сітуацыі, змены дэмаграфічнай сітуацыі у выніку дэпапуляцыі, асабліва малых, у сельскай мясцовасці, у малых гарадах, выезду вялікай колькасці моладзі, працоўнага насельніцтва, працоўнага ўзросту з Беларусі. Мы ведаем, што гэта больш за 500 000 чалавек, таму гэта, безумоўна, адбіваецца і на жыцці усіх канфесіяў, усіх парафіяў, і каталіцкіх, і праваслаўных, і пратэстанцкіх. Проста становіцца менш людзей, і некаторыя маленькія супольнасці перастаюць дзейнічаць фактычна. Вось. І таму тут цяжка пакуль правесці, пакуль у нас няма ўсіх дадзеных, і мы не можам гэтыя дадзеныя атрымаць ніякім чынам у Беларусі, то ацэнку даць таму, наколькі гэта частка рэпрэсіўнай палітыкі, а колькі гэта натуральная з'ява, немагчыма. Хаця ёсць некаторая інфармацыя пра тое, што сапраўды, вось, напрыклад, царква «Новае жыццё», адна з такіх найвялікшых евангельскіх цэркваў у Беларусі, у Менску, якая доўгі час змагалася за свой будынак, за сваю царкву, у выніку была зліквідаваная і больш не можа дзейнічаць, а гэта царква складала, мне здаецца, больш за 2000 чалавек наведвалі гэтую царкву, то як бы з'яўляліся ейнымі прыхільнікамі, прыходзілі на служэнне гэтай царквы, то бок гэта вялікая такая царква, і людзі з яе былі і палітычнымі зняволенымі, і пацярпелі ад рэпрэсіяў, таму сам пастар і маладзёвы пастар пацярпелі ад рэпрэсіяў. Таму мы бачым, што ёсць і рэпрэсіўныя меры. Яны закранулі некалькі яшчэ цэркваў, але цяпер з-за таго, што сітуацыя вельмі складаная, сітуацыя вельмі далікатная у Беларусі, і многія проста выбіраюць не публічыць пераслед, з якім яны сутыкаюцца, спрабуюць гэту інфармацыю нам даваць на ўмовах таго, што гэта інфармацыя не будзе перададзеная нікуды далей, ніяк у паблік не пойдзе. Яшчэ б я хацела звярнуць увагу на тое, што ўсё ж такі перарэгістрацыя, працэс перарэгістрацыі, які меў, безумоўна, рэпрэсіўны характар, меў характар уціску рэлігійнай супольнасці ў Беларусі, ўсё ж такі не прывёў да такіх вынікаў, як мы баяліся, што гэта будзе татальная зачыстка рэлігійнай супольнасці. Ўсё ж такі улады не пайшлі на поўнае такое знішчэнне непрыемных, несімпатычных іх супольнасцяў, як гэта адбылося, напрыклад, з няўрадавымі арганізацыямі, з палітычнымі партыямі, з прафсаюзамі і гэтак далей. Таму рэлігійная супольнасць, насамрэч, з ёй цяжэй змагацца. Усё ж такі людзі вельмі рэдка ўмешваюцца так непасрэдна ў нейкі палітычны працэс, а быць сябрам палітычнай партыі і быць сябрам царквы для чалавека, для ягонай ідэнтычнасці, гэта розныя рэчы. Наталя, скажыце, калі ласка, як вы мяркуеце, пасля правядзення гэтага фестывалю ці палепшыцца сітуацыя у пратэстанцкіх цэрквах, ці будуць яны больш свабодныя? Пра будучыню цяжка казаць, але у гэтыя 2 дні яны будуць свабодныя, адносна свабодныя яны будуць, прынамсі, такой свабоды яны не бачылі ўжо даўно, і гэтае акно магчымасцяў, як я называю, яно фортка магчымасцяў, якая трошкі вось гэтага свежага паветра ўпускае ўнутр Беларусі, яе напоўніцу будуць выкарыстоўваць евангельскія цэрквы, таму што немагчыма, што такой форткі больш не адкрыецца. Таму усе сілы, усёй евангельскай супольнасці ў Беларусі, усе сілы мабілізаваныя на правядзенне гэтага фестываля. Людзі моляцца, праводзіцца вельмі шмат дадатковых мерапрыемстваў, як бы на палях гэтага фестываля, падрыхтоўчых мерапрыемстваў, малітваў, стратэгічных сесіяў, нейкіх радаў, нарадаў, рэпетыцыяў. Нават адзін толькі хор будзе 1300 чалавек. Адкрыліся і тэлеграм-каналы, спецыяльны інстаграм-аккаунт, то бок спрабуюць і ў публічную прастору, у медыяпрастору ўвайсці з гэтым фестывалем, прадукуецца вельмі шмат кантэнту, і з надзеяй на тое, што
будзе магчымасць прывесці невернікаў, як бы людзей такіх, якія толькі цікавяцца рэлігіяй на гэты фестываль, і многія людзі праз такое маштабнае мерапрыемства, праз прыгажосць, праз натхненне, якое там будзе як бы панаваць, змогуць навярнуцца таксама ў хрысціянскую веру і змогуць стаць новымі прыхажанамі пратэстанцкіх цэркваў. І апошняе у мяне пытанне, я ведаю, што хрысціянская візія вядзе маніторынг рэпрэсаваных хрысціянаў. Як шмат пратэстантаў цяпер за кратамі, ну і, магчыма, гэты фестываль, ўмяшальніцтва кола паспрыяе таму, што гэтыя людзі могуць быць вызваленыя? Каля дзесятка знаходзіцца зараз менавіта палітычных зняволеных, пра якіх мы ведаем, што яны вернікі евангельскія. Гэта не так шмат, і мне здаецца, што хутчэй тут не гаворка ідзе не пра то, што будуць вызваляць пратэстантаў, таму што ні для кога не сакрэт, ўжо шмат пра гэта гаварылася ў беларускіх медыях, што магчыма супольна з візітам Фрэнкліна Грэма ЗША адбудзецца і візіт Джона Коула, спецпрадстаўніка амерыканскага прэзідэнта, амерыканскай адміністрацыі па Беларусі, прыезд якога звычайна звязаны з вызваленнем вялікіх групаў палітвязняў. На наш погляд, паводле нашых ацэнак, тут прычынна-выніковай связі трошкі іншыя. Відаць, правядзенне гэтага фестываля было таксама адной з такой пакетных умоваў з боку амерыканскай адміністрацыі. Джон Коул, які персанальна ведае і сябруе нават з Фрэнклінам Грэмам, чыя жонка удзельнічае ў служэнні Білі Грэма, бацькі Фрэнкліна Грэма, які працягвае справу свайго бацькі, і проста магчыма, што проста выкарыстаў сваё службовае становішча і дамовіўся з уладамі Беларусі пра правядзенне гэтага фестываля для того, каб сваім братам і сёстрам, вернікам беларускім даць магчымасць уздыхнуць палёгкай, набраць гэтага, як бы вынурнуць з глыбіні, набраць новага паветра ў лёгкія, таму што невядома, колькі гэты рэпрэсіўны рэжым будзе працягвацца і ці будзе іх яшчэ такая магчымасць. Я думаю, што тут такі трэба глядзець парадак дзеянняў. Дзякуй вялікі. Гэта была Наталья Васілевіч, прадстаўніца хрысціянскай візіі. З вами Ганна Соусь. Гэта «Пік свабоды». Мы працягваем падсумоўваць вынікі гэтага тыдня. У Беларусі ўзмацнілі санітарны кантроль на межах з прычыны хантавірусу. Міністэрства аховы здароўя Беларусі заявіла, што сочыць за развіццём сітуацыі вакол успышкі хантавіруснай інфекцыі на круізным лайнеры. На пунктах пропуску дзяржаўнай мяжы Беларусі ўзмоцнены санітарна-каранцінны кантроль. Раней Мінздароўя заявіла, што Беларусі не пагражае распаўсюд хантавіруснай інфекцыі. У заяве ведомства сцвярджалася, што на тэрыторыі Европы і Азіі няма арэалу распаўсюджвання пераносчыка Андес-вірус, доўгахвостага рысавага хамячка. Што гэта за вірус, чым ён небяспечны і ці ёсць падставы асцерагацца новай пандэміі? Пра гэта пагаворым з кандыдатам біялагічных навук, мікрабіёлагам, супрацоўніцай Манчестэрскага гарадскога універсітэту Вікторыяй Даронінай. Добрый дзень. Добрый дзень. Найперш, чым небяспечны хантавірус і хто найбольш уразлівы? Хантавирус поражает людей, которые имеют контакт с грызунами, и он поражает кишечник, и вообще нету отдельной группы людей, которая наиболее к нему восприимчива. То есть он может заражать кого угодно. Но, конечно, люди с ослабленным иммунитетом, например, старики, они будут более восприимчивы к нему. Гледзячы па апошняй сітуацыі, што ёсць ужо і першыя ахвяры, і шмат людзей знаходзіцца ў каранціне, ці варта асцерагацца паўтору пандэміі, як было з коронавірусом? Ну, пока что не нужно, потому что в отличие от эпидемии коронавируса, когда китайские власти поначалу долго скрывали, что идет большое распространение вируса, и не предприняли никаких мер. И таким образом
попал вирус во многие страны, и проследить контакты было невозможно. Здесь вспышка была локализована к кораблю. Все люди, которые были на корабле, известны. Большинство из них находятся в карантине, поэтому они не смогут распространить заболевание, ну, за исключением медиков, которые которые уже заражаются. Но ситуация находится под лучшим контролем, чем она была во время ковида. А наколькі заразны гэты хантавірус і якім чынам можна заразіцца і як варта перасцерагацца? Заразность его приблизительно такая, как у вируса гриппа. И заразиться можно от контакта с поверхностями. Воздушно-капельный путь, то есть как у вируса гриппа, он не показан. Но есть к этому предпосылки. То есть некоторые ученые уже стали утверждать, что он может распространяться воздушно-капельным путем. Выглядае, што яшчэ поўнай інфармацыі пра гэты тып вірусу няма, і чалавецтва могуць чакаць пэўныя сюрпрызы, напэўна, і не вельмі прыемныя. Дело в том, что этот ксантовирус, он вообще... Есть несколько штаммов, в том числе и в Европе, но в Европе не показана передача от человека человеку. Показано только заражение от грызунов, то есть это другие штаммы и другие грызуны. И только единственный андский штамм, о котором мы сейчас говорим, показана ограниченная передача от человека к человеку. В 2019 году было зарегистрировано первое заражение, передача от человека к человеку, но удалось его остановить довольно быстро. Это второй случай заражения тем же самым вирусом. Вот Міністэрства аховы здароўя заявіла пра санітарны кантроль на межах, але праз тэрыторыю Расіі можна ў Беларусь трапіць, я так разумею, і без гэтага санітарнага кантролю. У якіх сітуацыях беларусам маглі пасцерагацца заразіцца хантавірусам? И если мы говорим конкретно об андском штамме, то это белорусы, которые поехали в Южную Америку, например, на экскурсию. Я знаю, что есть популярные места, в том числе и Аргентина, где находится вирус. Там есть вероятность заразиться, хотя и не очень большая. Но, опять же, это зависит от типа каникул. Если вы где-то на пляже лежите, заразиться невозможно. Но если вы где-то ходите на экскурсию по тропическому лесу, то можно заразиться. Но в данном случае я думаю, что изолированность и проблемы с коммуникациями с западным миром только пойдут на пользу Беларуси и России, поскольку таких экскурсий не очень много. Людей, которые могут себе это позволить, не очень много. То есть это не ковид с той точки зрения, что это гораздо более экзотическая болезнь, и Южная Америка дальше в логистическом плане, чем Китай. Ну, яшчэ один вирус быў знойдзены на круізным карабле, наравірус. Там больш за 1200 пасажыраў, а каля 500 членаў экіпажа круізнага лайнера, які цяпер у порце Бардо знаходіцца, змешчаны на карантин. Пра гэта ўлады Францыі паведамілі. І падчас круізу на борце памёр 90-гадовы пасажыр, у якога былі сімптомы наравірусу. Это вельмі заразная форма гастраэнтэрыту, які суправаджаецца ванітамі дыярэі. Што такое гэты вірус, ці варта яго асцерагацца беларусам? Это гораздо более распространенный вирус, чем ксантовирус. Ксантовирус, он экзотический. Норовирус встречается тоже по всему миру. По-английски он называется вирус зимней рвоты. То есть люди им заражаются, он приводит к диарее, к рвоте. И его особенность в том, что он очень заразный. Но тут
От него в основном страдают дети, у которых иммунитет еще не сформировался, и пожилые люди, у которых иммунитет ослаблен. Что мы видим в том случае, что на корабле умер мужчина, но он прожил 90 лет. Опять же, для большинства людей этот вирус не опасен. Тут я думаю, что если бы не было случая с другим кораблем и с хантавирусом, об этом бы писали, но не так много, потому что подобные случаи происходят регулярно. Круизные корабли – очень хорошая среда для распространения различных вирусов, и бактерий тоже часто бывает на круизных кораблях. Относительно часто бывают инфекции, например, сальмонелла попадает в еду, и большое количество пассажиров заболевают. Недавно я читала историю о подобном круизе, где люди заразились сальмонеллой. Это были британские туристы, и они потом подали в суд. То есть, в отличие от хантавируса, который экзотический и новый вирус, норовирус – это обычный патоген. Просто люди не обращают на него большей частью внимания. И тут, опять же, нельзя ожидать в настоящее время эпидемии, поскольку дело идет к лету, и становится, то есть условия для его распространения не на кораблях, в замкнутом пространстве. Они ему не способствуют. Круізны адпачынак тут даволі папулярны ў свеце, і беларусы, нягледзячы на не вельмі простыя магчымасці атрымаць візу, тым не менш ездзяць па круізах. Як бы вы перасцераглі людзей, якія плануюць купіць круіз, якія плануюць выехаць кудысьці, дзе будуць у такім замкнёным памяшканні з вялікай колькасцю людзей? Якія меры перасцярогі прадпрымаць, не адмаўляцца ж ад усяго праз некалькі вось гэтых гісторый, якія былі на гэтых тыднях? Нет, конечно. Это постоянно, как я сказала, это постоянная опасность или риск, постоянный риск того, что вы можете заразиться. Так же, как, например, лететь самолетом есть определенный риск, что самолет упадет, но этот риск низкий. Но, как всегда, соблюдение правил гигиены поможет вам сократить вероятность того, что вы чем-то заразитесь в круизе. Мыть руки перед едой, мыть руки после туалета – это обязательно. Использовать дезинфекцию для рук периодически. То есть это такие повседневные меры гигиены, которым учат еще в школе, и их хорошо бы соблюдать. Дзякуй вялікі за вашу экспертызу, дзякуй вялікі за каштоўныя парады. Гэта была кандыдат біялагічных навук, мікрабіёлаг, супрацоўніца Манчэстэрскага гарадскога універсітэту, ураджэнка Беларусі Вікторыя Дароніна. На гэтым я, Ганна Соусь, развітваюся з вами. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай. І мыйце рукі.